Беды і перамогі міністра Кубракова, чаго патрабуе Лукашенка і як яго сілавікі палююць на новых ахвяр. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашэнкі зноў з'ехалі з Беларусі, праўда, ненадоўга і не ўсе. Найстарэйшы Лукашенка паляцеў у Расію, а канкрэтней у сталіцу Татарстана Казань. Там яго хуценька ўзнагародзілі ордэнам сяброўства, і сам ён таксама загаварыў пра сяброў. Мы поняли, что друзей у нас, в общем-то, немного, а может быть, настоящих и вообще нет, и что нам надо свое счастье создавать сами. Мы и начали это делать. Получается, не без труда. Праўда, галоўная мэта паездкі Лукашэнкі гэта не праца, а адпачынак. Ён прыехаў на адкрыццё спартыўнага турніру гульні будучыні. Старэйшы сын Лукашэнкі Віктар таксама працягвае свае гастролі па Расіі. Нядаўна ён быў у Сочы, а цяпер знайшоўся ва Ўладзівастоку. Ён, як і яго бацька, таксама прыехаў на спартыўны турнір. Віктор Лукашенка паглядзеў матч беларускіх хакеістаў юніораў са зборнай Сахаліна, а пасля заявіўся да спартсменаў у раздзявалку вось у такім выглядзе. Напэўна, нягеглы касцюм мусіць падкрэсліць неразрыўную сувязь Віктора Лукашэнкі з беларускім спортам. Дзве бяды міністра Кубракова. На учорашняй нарадзе Лукашэнкі з сілавікамі міністр унутраных спраў агучыў галоўныя, на яго думку, праблемы сучаснай Беларусі. Кубракоў кажа, што гэта экстрэмізм і тэрарызм, якія, па словах міністра, яшчэ больш актывізаваліся пасля пачатку вайны. Праўда, тут адзначым, што экстрэмізмам цяпер улады і сілавікі лічаць фактычна любую нязгоду з іх палітыкай, а ў так званых тэрарыстычных справах пытанняў да спецслужбаў узнікае не менш, чым да затрыманых імі людзей. Але ж Кубракоў пахваліўся, што ў мінулым годзе сілавікі не дапусцілі аж 4 тэрарыстычныя акты на тэрыторыі Беларусі і Расіі, а ўсе схільныя да экстрэмісцкай дзейнасці улічваюцца і знаходзяцца пад кантролем сілавікоў. Да хвальбы сваім ведамствам далучыўся і кіраўнік КДБ Іван Церцель. Ён паведаміў, што за апошнія 2 гады за здраду пасадзілі аж 45 беларусаў. Праўда, ці маецца тут на ўвазе артыкул пра здраду дзяржаве, да канца незразумела. Акрамя таго, Церцель кажа, што беларускія спецслужбы выявілі больш за 100 спробаў вярбоўкі беларусаў і затрымалі ажно 16 замежных шпіёнаў. Чаго не хапае на беларускіх вуліцах? Узброеных сілавікоў. Акрамя ўсяго, учора Лукашенка запатрабаваў, каб у беларускіх гарадах абавязкова з'явіліся патрулі са зброяй. На яго думку, гэта гарантыі бяспекі, ды і ўвогуле. Ён сам калісьці нібыта хадзіў патрулі, і яму гэта вельмі падабалася. Так што чакаем, хутка з'явяцца. Предупреждаю, на улицах должны быть наши ребята-патрули. Я был в патруле, будучи военным. Для меня была гордость идти офицером, старшим патруля. И 2 военнослужащих, они гордились тем, что мы идем по Минску и в каком-то районе обеспечиваем безопасность для людей. Гордость. С голыми руками ходили, но это тогда. А сейчас патрули должны быть вооружены стрелковым оружием, как минимум пистолетами. И это должны знать все. И они должны ходить спокойно по улицам. Гарантия, никаких преступлений в этом районе не будет. Суседзі працягваюць паціху закрываць свае межы з Беларусю. З 1 сакавіка Літва спыняе працу яшчэ 2 памежных пераходаў з нашай краінай. Не будуць пускаць ані пешаходаў, ані транспарт на памежных пунктах Лаварышкі, з боку Беларусі гэта Катлоўка, і Райгарад, з беларускага боку гэта пункт пропуску Прывалка. Такім чынам, з вясны на мяжы Беларусі і краін Еўрасаюза будуць дзейнічаць толькі 5 пераходаў, па 2 на межах з Літвой і Латвіяй і ўсяго 1 на мяжы з Польшчай. Мутная справа, якая можа скончыцца расстрэлам. Праз некалькі дзён у Гродні пачынаецца суд над 2 мужчынамі, якіх вінавацяць у тэрарызме. Гэта беларус Вадзім Пацэнка і расіянін Аляксей Кулікоў. Пацэнку 22 гады, Кулікову 36. Іх аб'ядноўвае толькі тое, што мужчыны працавалі разам, але ж абодвух затрымаў КДБ яшчэ год таму. Кулікову ставяць у віну, што ён здымаў на фота аб'екты для украінскіх спецслужб. Гродзенскі ваенкамат консульства Расіі ў Гродні
сягоння, а таксама мясцовую нафтабазу. А пацэнка, па версіі сілавікоў, тую нафтабазу нібыта збіраўся ўзарваць. Абодвум мужчынам выставілі вельмі сур'ёзныя абвінавачванні і тэрарызм, і агентурная дзейнасць, і здрада дзяржаве. Але, магчыма, ім пагражае нават не турма, а вышэйшая мера, хоць затрыманыя і не паспелі нічога здзейсніць. Нядаўна беларускія ўлады змянілі законы, цяпер нават замах на тэракт можа карацца расстрэлам. І пацэнку і Кулікова ўжо знялі ў прапагандысцкім фільме «БТ», дзе прымусілі прызнавацца ў падрыхтоўцы дыверсій. Інфармацыі па справе пакуль няшмат, але ж зразумела, што вырак будзе такім, які патрэбны ўладам, так што мы будзем пільна сачыць за працэсам і пазней раскажам вам усе падрабязнасці. Дзе ўзяць экстрэмістаў, калі ты беларускі сілавік? Прыдумаць? Падобна, што лукашэнкаўцы зладзілі новую правакацыю для палявання на людзей. Цяпер па многіх чатах рассылаецца нейкі заклік нібыта ад Ціханаўскай. Невядомыя прапануюць здымаць на відэа ўваходу ў выбарчыя участкі, а таксама адсочваць маршруты перавозак бюлетэняў для каардынацыі дзейнасці нейкіх, цытата, навучаных дыверсантаў. Называецца гэта рой альбо кааліцыя пратэсных двароў. Для сувязі прапануюць пісаць у бот, але рабіць гэтага ні ў якім выпадку нельга, бо хутчэй за ўсё гэта чарговая правакацыя ці то губазікаўцаў, ці то спецслужбаў. Вынікам такой перапіскі стане жорсткае затрыманне і вялікі тэрмін за кратамі. Прычым першымі затрыманымі пасля звароту ў той бот сілавікі пахваліліся проста сёння. Тым часам сілавікі прыйшлі ў прадстаўніцтва кампаніі LG у Мінску. Затрыманыя як мінімум 4 супрацоўнікаў. Цяпер канал сілавікоў глумліва піша, што ў людзей былі нібыта высокія зарплаты і называе кампанію экстрэмісцкай суполкай, а таксама хваліцца тым, што ўсім затрыманым пагражае турма за ўдзел у пратэстах і знойдзеныя ў аднаго з работнікаў патроны да пісталета. Пра нейкія афіцыйныя абвінавачванні пакуль інфармацыі няма. А прарасійскія актывісты зноў патрабуюць забаронаў. Цяпер Вользе Бондаравай і кампаніі не спадабаліся кнігі ў інтэрнэт-краме. Гаворка пра раман беларускага класіка Владзіміра Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім» і сучасны модны бестселлер «К себе нежна» Вольгі Прымачэнка. Даносчыкі вінавацяць Прымачэнку ў інфацыганстве, прысыпаючы свае допісы бруднымі абразамі. Прычым такімі, што ў любой нармальнай краіне пісьменніца за падобныя выразы засудзіла бы ўсю гэтую катку аматараў рускага свету. А Караткевіча Бондарава абвінавачвае ў антысавецкай пазіцыі і змагарызме. Тым часам сталічныя ўлады падкінулі Бондаравай і яе сябрам новую прычыну для абурэнняў. У Мінску памяняюць шыльды з адрасамі на дамах. Цяпер там будзе надпіс на беларускай мове і лагатып раёна. Усяго плануецца замяніць больш за 10 000 шыльдаў на больш чым 5 000 дамах. На замену спатрэбіцца аж 3 гады, і хоць на новых таблічках не будзе лацінкі, ад якой у Беларусі адмовіліся на загад Лукашэнкі, але родная беларуская мова таксама моцна трыгерыць Бондараву і яе паплечнікаў. Так што чакаем новую порцыю скаргаў і пакрыўджанага віскату рускамірцаў. А мінскі гадзіннікавы завод «Луч» выпусціў новую калекцыю да Дня роднай мовы. Гэта славутыя аднастрэлачнікі з надпісамі «Жы» і «Шы» на цыферблатах. Адметна таксама, што нумарацыя гадзін выканана не лічбамі, а пропісю, падтрымліваючы тэматыку мовы. На заднім вечку гадзінніка размешчаны стылізаваны ўзор беларускай вышыўкі, а працуе гадзіннік не ад батарэйкі, а на механічным калібры. Кошт 499 рублёў. Гэта нямала, але таксама гэта лімітаваная серыя, таму калі хочаце зрабіць сабе такі падарунак, то паспяшайцеся. А ў Віцебску на спаборніцтвах па баявых адзінаборствах заўважылі самага мілага і самага лянівага ўдзельніка. Кот выйшаў проста ў цэнтр залі і пакуль спартсмены махалі рукамі і нагамі, спакойна сабе драмаў. Спадзяемся, у выніку махнаты госць атрымаў прыз глядацкіх сімпатый, ну ці хаця б якую сасіску. Да вясны яшчэ тыдзень, а ў Беларусі заўважылі першых кляшчоў. Відэа з непрыемнай знаходкай выклаў натураліст з Брэсцкай вобласці. Зразумела, што ў канцы лютага сямейны пікнік у лесе ладзіць ніхто не будзе, але ж усё роўна. Будзьце асцярожныя і на ўсякі выпадак правярайце пасля прагулак сваіх пітомцаў. А віцебскі дзядуля міжволі стаў экстрэмалам. 89-гадовы мужчына падобна вырашыў парыбачыць на лёдзе, але ўсё пайшло не па плане. Ільдзіна адкалолася і пенсіянер проста паплыў на ёй па рацэ. Яго аднесла аж на 60 метраў ад берага, так што, каб вярнуць дзядулю на зямлю, давялося выклікаць ратавальнікаў на катары. Скончылася ўсё добра. У выніку гора рыбаку нават не спатрэбілася дапамога медыкаў.
Вам грып які? Свіны ці ганконгскі? Медыкі б'юць трывогу. У Беларусі растуць захворванні рэспіраторнымі інфекцыямі і грыпам. Прычым грып цыркулюе па Беларусі аж у двух варыянтах. Гэта так званы свіны грып і грып ганконгскі. Асноўныя пацыенты гэта дзеці. Іх ажно 60% ад усіх хворых. Так што калі вы цяжка пераносіце хваробу, то лепш пазбягайце масавых скапленняў людзей ці карыстайцеся маскай. Ну і каб вы не засумавалі, паслухайце верш Ларысы Геніюш ад легендарнага Маляваныча. І памятайце, што ўсё будзе добра. Ноч крылом пастукала ў дзверы. Ветер сілай тузае прабой. Застанецца ўсё, што на паперы, ўсё, што ў сэрцы забяру з сабой. Заўтра залунае снег вішнёвы, зацвіце на сонцы бэзаў куст. Ёсць такое казачнае слово, вырванае з рэбраў. Беларусь. Вораг волі не аддасць затанна. Гордасць выбілі ў паніжаных рабоў. Паляглі айчынныя тытаны, недзе за пярэпляццю дратоў. Недасказана, не зроблена так многа. Не адпомшчаны за слёзы і за кроў. Я пакіну вам мае трывогі. Я пакіну вам маю любоў. Хай жа сэрцу змучанаму сніцца пах вясны, вішнёвы белы дым, залатае сонца калясніца, вольны сцяг і пераможны гімн. Усё будзе добра, пакуль у нашай спадчыне ёсць такія людзі, як Ларыса Геніюш. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.